Степану Владислав. Верш Владимира Дубовки. А колькі б дзе не вандраваў. А колькі б дзе не вандраваў, хоць добра ўсюды і прыгожа, мяне цягнула да пастаў, хацелася пабыць лядоўжа. У айчыне многа гарадоў і вёсак, незлічоны шэраг, а ўсё ж адсюль я ў свет пайшоў, і тут ён, гэты самы бераг. Матуля тут сваёй рукой і на кашулі прала кужаль. Закрыта ўсё сырой зямлёй, і аб сынах яна не тужыць. На гэтай, на сырой зямлі, расло і спела тое збожжа, з якога самі мы раслі для працы упартай пераможнай. На гэтай, роднай мне зямлі, бывала гора больш, чым сніцца, цераз яе не раз ішлі праклятых воінаў калесніцы. Заразам раз, цяжэй, цяжэй яна здрыгалася ад болю, а ўсё ж прыйшла да ўсіх людзей, шчаслівая настала доля. Спаткаўся з роднаю зямлёй. Жадаю шчырым сэрцам роднай, каб больш не знацца нам з вайной, каб больш не знаць вайны ніколі.